Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Чарнобыль. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Чарнобыль. Што мы ведаем пра гісторыю горада? Гісторыя Чарнобыля вядзецца з 12 стагоддзя. Гэты горад узнік на землях Чарнігаўскага княства. На сённяшні момант ён знаходзіцца ў складзе Ўкраіны за 11 кіложметраў ад мяжы з Беларуссю. Назва гораду паходзіць ад гатунку палыну, які вельмі распаўсюджаны ў тых мясцінах. Чарнобыль асаблівы росквіт свой перажыў у 16 стагоддзі, калі быў залаты век Беларусі. Да 1569 года ён уваходзіў у склад Вялікага княства Літоўскага, пазней у склад каралеўства польскага. Асабліва важнай асобай у ягонай гісторыі быў наш знакаміты ваяр, пісьменнік, публіцыст 16 стагоддзя Філон Кміта Чарнабыльскі, які пакінуў пасля сябе вялікую эпісталярную спадчыну, шмат лістоў, які быў чалавекам веруючым і абаронцам айчыны. У Чарнобылі быў замак, збудаваны ў 16 стагоддзі, у 17 стагоддзі вось ён функцыянаваў, даволі прыгожы. Аднак знакаміты Чарнобыль стаў ужо ў 20 стагоддзі. Менавіта ягоная вядомасць сусветная звязана з аварыяй на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Да, гэта быў 1986 год. Раскажыце больш падрабязна пра аварыю на АЭС. Аварыя на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі адбылася ў ноч на 26 красавіка 1986 году, фактычна роўна 40 гадоў таму. Гэта аварыя, якая паставіла на мяжу катастрофы усе навакольныя населеныя пункты, паўплывала вельмі моцна на гісторыю Беларусі, на гісторыю ўсяго Савецкага Саюзу. Яна адбылася падчас выпрабавання на 4-м энергаблоку атамнай электрастанцыі. Выпрабаванне адбывалася пад кіраўніцтвам інжынера Дзятлава. Пазней следчая камісія ўжо прыйшла да высновы, што персанал не справіўся з кіраваннем, ці былі некаторыя іншыя версіі. Але мы ведаем дакладна, што вось выбух, які адбыўся, ён меў такі беспрэцэдэнтны характар па выкіду радыеактыўных рэчываў. Забруджанасць тэрыторыі яна адбывалася імгненна. І трэба сказаць, што вось у Чарнобылі, у якім было каля 15 тысяч жыхароў, на той момант ён быў цалкам эвакуяваны, і эвакуяваны горад-спадарожнік Прыпяць, у якім было каля 50 тысяч жыхароў на той момант. В той час, дзякуючы намаганням пажарных камандаў вайскоўцаў удалося лакалізаваць пажар. Ён не перакінуўся на 3-й энергаблок, які быў побач, і не адбылося паўторнага выбуху. Таксама трэба адзначыць, што ў той час гэта быў савецкі перыяд, была вельмі складаная сітуацыя з інфармаваннем людзей, і таму асноўную інфармацыю бралі нават з замежных крыніцаў, замежных радыёстанцыяў на першым этапе. Ну і, канешне, вось гэты выбух, які адбыўся ў 40 гадоў таму, наступствы яго ўплываюць і да сённяшняга часу. Андрусь, прычыны і наступствы. Прычыны трэба шукаць у тым, што збег розных акалічнасцяў. Мы не можам сказаць пра адну прычыну. Будаўніцтва пачалося ў 70-м годзе, скончылася ў 77-м годзе. Вялікая колькасць людзей была задзейнічана, там праверачныя камісіі, стандарты і гэтак далей. Пытанне было і ў абсталяванні, і вось гэтых выпрабаваннях, якія былі, і ў самой, канешне, сістэме ўвогуле савецкай атамнай энергетыкі, як мяркуюць спецыялісты, як пазней казалі. Пра наступствы мы павінны сказаць, што гэта быў першы выбух на атамнай электрастанцыі такога маштабу, і таму наступствы былі вельмі грознымі. На самом пачатку здавалася, што гэта проста пажар, і адбудзецца яго лакалізацыя хуткая, і, напрыклад, людзям, якіх вывозілі з Прыпяці і з самого Чарнобыля, казалі, што вы праз 3 тыдні
ўжо вернецеся на свае месцы, то бярыце толькі самае неабходнае, перш дакументы нават. Такое было. Хоць пазней стала зразумела, што вось, напрыклад, у Беларусі забруджана 5-я частка тэрыторыі з насельніцтвам 2 мільёны 100 тысяч чалавек. Гэта самае большае па плошчы забруджвання сярод краінаў былога Савецкага Саюза. Нельга маўчаць пра ліквідатараў і іхні лёс. Сапраўды, вось першыя 28 ліквідатараў пажарныя разлікі, якія прыехалі, яны атрымалі гіганцкую дозу апраменьвання і памерлі ад вынікаў вось гэтага апраменьвання. Хочу сказаць пра аднаго з ліквідатараў, яго звалі Лявон Грышук, ён чалавек, які апынуўся там ужо ў пазнейшы час, не ў першыя дні пасля выбуху, але быў прызваны вось як рэзервіст, таму што 800 тысяч чалавек удзельнічала у гэтай ліквідацыі. Ён таксама атрымаў вялікую дозу апраменьвання, быў 3 разы на вяршыні рэактара, як ён сам сведчыў, я зазіраў у пашчу пекла, і таксама былі хваробы страшэнныя, але ён прыйшоў да Господа. Прыйшоў да Господа і казаў, што Господ мяне ацаліў. Шмат сведчанняў, як Господ праводзіў яго праз гэтую сітуацыю, і пазней ён казаў пра тое, што сапраўды слава Божая праз ягоныя сведчанні яна распаўсюджвалася. Вось такі адзін лёс, які я хацеў бы расказаць. Чарнобыльская аварыя ў беларускім мастацтве. Наконт беларускага мастацтва трэба сказаць, што ёсць такія два творы. Гэта чарнобыльская малітва Святланы Алексіевіч і апакаліпсіс па графіку Алеся Адамовіча, якія напісаны фактычна па гарачых слядах. Там лёсы людзей былі. Таксама шмат малюнкаў, карцінаў, тым ліку вядомага мастака Міхаіла Савіцкага, безліч розных кніг, рэпартажаў і гэтак далей. Кнігі, прысвечаныя Чарнобылю, выходзяць да гэтага часу. Андрусь, урокі трагедыі. Мы павінны разумець, што чалавеку не ўсё падуладна. Што некаторыя рэчы, асабліва звязаны з атамнай энергіяй, яны проста не падуладныя чалавеку. Гэта было відавочна тады, стала відавочна тады. І, канешне, вельмі важны момант, каб тое, што Бог стварыў, і тое, што Бог над чым даў уладу, чалавек карыстаўся. А тое, што Бог не дае, чалавек з гэтым абыходзіўся вельмі асцярожна. Мне здаецца, што гэта важны урок. Чарнобыль – наша агульная памяць, боль і трагедыя. 26 красавіка 1986 года адбыўся хімічны выбух, у выніку якога ў атмасферу было выкінута каля 520 відаў небяспечных радыёнуклідаў. Інтэнсіўны пажар працягваўся 10 сутак. Забруджанне падвергнулася больш за 200 тысяч квадратных кіламетраў, з іх 70% на тэрыторыі Украіны, Беларусі і Расіі. Напярэдадні 20-годдзя аварыі усталяваны помнік у чалавечых далонях, будынак ракавога энергаблока і надпіс «Героям-прафесіяналам, тым, хто абараніў свет ад ядзернай бяды». Міжнародны дзень памяці ахвяр чарнобыльскай катастрофы адзначаецца штогод 26 красавіка. Ён быў заснаваны Генеральнай асамблеяй ААН 8 снежня 2016 года. Аварыя прымушае нас фармаваць культуру адказнасці перад планетай і будучымі пакаленнямі. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!